Архітэктар лукашэнкаўскай адлігі і патэнцыйны пераемнік Лукашэнкі, паслы Беларусі ў Злучаных Штатах і Германіі, адыёзны тэлеперсанаж і міністр транспарту. Усе гэтыя важныя для лукашэнкаўскага рэжыму людзі нечакана памерлі ў апошнія гады, прычым у самым росквіце сіл і кар'еры. І зараз мы згадаем гэтыя трагедыі, а таксама раскажам, што за імі стаяла. Першым абарвалося жыццё дыпламата, які фактычна стаў ахвярай цынічнай палітыкі Лукашэнкі. Прычым бяда здарылася перад найважнейшым паваротам яго кар'еры. Але ж пачаць гэтую гісторыю трэба здалёк. Сядзенне на двух крэслах цягам усёй палітычнай кар'еры дазваляла Аляксандру Лукашэнку удала маніпуляваць краінамі Захаду і Расіяй, атрымліваючы патрэбныя бонусы. У канцы 2010-х ён ізноў вырашыў разыграць карту з палітычнай адлігай, а пасля таго, як з Пуціным не удалося дамовіцца па нафце, здарылася чарговая энергетычная вайна. З новага 2020 года Расія спыніла пастаўкі ў Беларусь. Пакрыўджаны Лукашенко адразу даручыў свайму ўраду шукаць альтэрнатыўныя крыніцы. На фоне гэтага канфлікта 1 лютага ў Мінск прыляцеў дзяржсакратар Злучаных Штатаў Амерыкі Майк Пампеа. Візіт топавага амерыканскага чыноўніка стаў кульмінацыяй чарговага палітычнага развароту. Пампеа адзначыў паляпшэнне сітуацыі з правамі чалавека і паабяцаў разгледзець пытанне зняцця санкцый. Таксама дзяржсакратар США заявіў, што амерыканскія кампаніі готовыя пастаўляць нафту ў Беларусь. Наши производители энергоресурсов готовы обеспечить вас необходимой нефтью на 100% и по конкурентным ценам. Мы самые крупные производители энергоресурсов в мире, и все, что вам нужно, просто обратиться к нам. Тады ж Лукашенко і Пампеа дамовіліся пра вяртанне ў Мінск і Вашынгтон паслоў, якіх не было з 2008 года. Амерыканцы збіраліся накіраваць у Беларусь Джулі Фішер, а ў зваротным кірунку мусіў адправіцца намеснік міністра замежных спраў Беларусі Олег Краўченка. Дасведчаны дыпламат шмат гадоў працаваў у Злучаных Штатах і быў адным з архітэктараў адлігі разам са сваім непасрэдным кіраўніком Уладзімірам Макеем. Таму Лукашенко спыніў свой выбар менавіта на ім. Очень многое будет зависеть от твоей работы. Это мы детально потом еще обсудим, и через министра я передам некоторые вещи. Если нужно, встретимся, поговорим. Но нам нужна будет поддержка и помощь от Соединенных Штатов Америки, особенно в этот период в сфере финансовой, в связи с этим коронавирусом. Я с Нацбанком руководством встречался. Неправда, что сегодня никто не хочет там, или кто-то не хочет сотрудничать, ждут окончания выборов. Там, ну, понятно, электоральный период всегда так. Но в мире денег предостаточно, и надо просто уметь работать. Аднак сфальсіфікаваныя выбары разам з неверагодным узроўнем гвалту сілавікоў паставілі тлусты крыж на беларуска-амерыканскіх адносінах. Замест іх аднаўлення беларускі рэжым чакалі новыя санкцыі і абмежаванні, якія толькі ўзмацніліся з прыходам да ўлады дэмакратаў на чале з Джо Байдэнам. Пасол Краўченка так і не адправіўся ў Вашынгтон, працягваючы выконваць абавязкі намесніка міністра замежных спраў. Але 25 снежня 2020 года ён раптоўна памёр. У некралогу МЗС не было ні слова пра прычыны трагедыі, але ж аказалася, што ў дыпламата быў станоўчы тэст на каранавірус. У 49-гадовага Краўчэнкі, якога пахавалі на ўсходніх могілках у Мінску, засталося 3 дзяцей. Праз 2 гады пасля смерці свайго намесніка нечакана памёр і міністр Макей. Доўгі час ён уяўляў сабой чалавечы твар беларускай дыктатуры, даваў інтэрв'ю незалежным СМІ, насіў вышыванку і выступаў на прабеларускіх пазіцыях. У асобе Макея шмат хто бачыў патэнцыйнага пераемніка Лукашэнкі, прычым яго кандыдатура сапраўды была б кампраміснай і для прыхільнікаў рэжыму, і для многіх яго апанентаў. Аднак у жніўні 2020 года Уладзімір Макей захаваў вернасць Лукашэнку, і гэтым ён расчараваў многіх, нават уласнага сына, які на знак пратэсту звольніўся з міністэрства бацькі. Нягледзячы на найграны дабрабыт Макея і дэманстратыўную стабільнасць, у кулуарах распальвалася свая номенклатурная барацьба. У адміністрацыі Лукашэнкі міністра замежных спраў абвінавачвалі ў тым, што ён выгадваў у пасольствах за мяжой нелаяльных кадраў. Справа ў тым, што большасць з беларускіх дыпламатаў сумленна палічыла галасы, а некаторыя нават выступілі супраць Лукашэнкі. Галоўным антаганістам Макея быў Максім Рыжанкоў, які даводзіў Лукашэнку, што неэфектыўны на яго погляд міністр не дае рады ў новых палітычных умовах.
Уладзімір Макей цяжка перажываў крушэнне свайго курсу, адчуваючы сябе непатрэбным і часам недарэчным. Асабліва гэта праявілася ў лютым 2022 года, калі усхваляваны міністр на спецыяльнай прэс-канферэнцыі спрабаваў пераканаць усіх, што ніякага ўварвання Расіі ва Ўкраіну не будзе, тым больш з беларускай тэрыторыі. Поверьте, я говорю откровенно, у меня не было и ни малейшего сомнения в том, что, во всяком случае, с нашей территории, с территории Беларуси никогда не будет развязана война против Украины. Да, от провокаций никто не застрахован. А заходніх палітыкаў, якія расказвалі пра немінучасць вайны, Макей тады абвінаваціў у нагнятанні абстаноўкі і, цытата, разгерметызацыі мазгавой абалонкі. Когда я читаю информацию о брифинге некого анонимного представителя Госдепа США, когда я читаю заявления руководства соседних стран, наших соседей, Литвы, Латвии, Польши, у меня эти заявления вызывают удивление. Я думаю, что, знаете, произошла какая-то, как бы назвать, может быть, разгерметизация мозговой оболочки у западных политиков, в результате чего они абсолютно неадекватно оценивают ситуацию. Але ж мы выдатна ведаем, што адбылося пасля. На прафесійныя правалы Уладзіміра Макея наклаліся і праблемы ў шлюбе з актрысай Верай Паляковай. 26 лістапада 2022 года міністр застаўся ў сваім доме ў Драздах адзін, а жонка з малодшым сынам з'ехалі на кватэру. Праз некаторы час Уладзімір Макей перастаў адказваць на званкі, і да яго паехаў старэйшы сын Паляковай, які знайшоў чыноўніка непрытомным. А праведзеная медыкамі рэанімацыя не дала плёну. У афіцыйным некралогу не было ніякай інфармацыі пра прычыны смерці, што дала падставы для нараджэння розных тэорый, у тым ліку пра атручанне расійскімі спецслужбамі. Адразу пасля трагедыі былі звесткі, што верны лукашэнкаўскі міністр памёр ад інфаркту, аднак пазней з'явілася версія, што 44-гадовы Уладзімір Макей здзейсніў самагубства. На карысць гэтай версіі кажа тое, што ва ўзламанай кіберпартызанамі базе памерлых у прычыне смерці міністра стаіць загадкавы код R99, іншыя недакладна пазначаныя і неўдакладненыя прычыны. Александр Лукашенко асабіста прыйшоў на цырымонію развітання з Уладзімірам Макеем, што для яго з'яўляецца даволі рэдкай з'явай і прыкметай асаблівага стаўлення. Міністра пахавалі на алеі ўрачыстых пахаванняў на ўсходніх могілках. Летась на яго магіле з'явіўся незвычайны помнік са словамі «Люблю Беларусь». Праз 7 месяцаў пасля Уладзіміра Макея раптоўна памёр яшчэ адзін беларускі міністр. Кіраўнік Мінтранспарту Алексей Аўраменка ў сістэме Лукашэнкі быў фігурай малазначнай. Тым не менш, яго лічылі адказным за чысткі на беларускай чыгунцы, а летам 2021 года чыноўнік трапіў у санкцыйныя спісы Еўрасаюза і Злучаных Штатаў. Афіцыйная прычына бана крылася ў датычнасці Аўраменкі да гвалтоўнай пасадкі самалёта Ryanair у Мінску, вынікам якой стаў арышт блогера Романа Пратасевіча і Сафіі Сапегі. Акрамя таго, беларуская транспартная інфраструктура актыўна выкарыстоўвалася Расіяй для нападу на Украіну, што, вядома, не магло адбывацца без згоды міністра Аўраменкі. 4 ліпеня 2023 года чыноўнік раптоўна памёр. Што здарылася з 46-гадовым кіраўніком Мінтрансу, дзяржаўныя СМІ не паведамілі, але праз некалькі дзён Александр Лукашенко назваў яго загінулым. На развітанне ж кіраўнік Беларусі не прыйшоў, абмежаваўшыся вянком. Наши беглые не смогли отследить, естественно, как перемещались, куда перемещались ядерные боеголовки. И пишут, что мы там что-то с железной дорогой было связано, и что погибший недавно министр транспорта расстроился, что мы тут парализовали железную дорогу из-за перемещения боеприпасов. Во-первых, боеприпасы перемещены были давно и не имеют никакого отношения к гибели этого министра. Што ж адбылося з Аўраменкам насамрэч? Незадоўга да гібелі чыноўнікам зацікавіліся сілавікі. У КДБ палічылі яго датычным да махінацый з паказчыкамі працы ведомства. Сам Аўраменка быў не згодны з прэтэнзіямі, але не вытрымаў ціску. У гаражы ён выпіў антыфрызу і страціў прытомнасць. Міністра паспелі шпіталізаваць і адкачаць, але ж унутраныя органы ўжо былі незваротна пашкоджаныя. У афіцыйнай базе замест прычыны смерці міністра Аўраменкі стаіць той самы загадкавы код R99.
Міністр транспарту стаў не апошнім чыноўнікам, які не даў рады ціску сілавікоў. 48гадовы Дзяніс Сідарэнка працаваў паслом Беларусі ў Германіі надзвычай доўга, з 2016 па 2024 год. Здавалася, што такога дасведчанага дыпламата далей чакае нейкая высокая пасада ў Міністэрстве замежных спраў, але ж на радзіме Сідарэнка, які выступаў за дыялог з Захадам і лічыўся чалавекам Макея, стаў аб'ектам пільнага вывучэння камітэтам дзяржаўнай бяспекі. Экс-пасла разам з іншымі калегамі, якія вярталіся з Еўропы, сталі цягаць на допыты і паліграф. Па інфармацыі Паўла Латушкі, які раней сам быў дыпламатам, Сідарэнка не змог прайсці дэтэктар хлусні, прычым здарылася гэта неаднаразова, што адбілася на яго псіхічным стане. У чэрвені мінулага года Сідарэнка скончыў жыццё самагубствам. Ён скокнуў з мінскага шматпавярховіка. У дыпламата засталіся дзве дачкі. Міністэрства замежных спраў паведаміла пра трагедыю з паслом толькі пасля таго, як яго пахавалі. Прычым у некралогу ведамства не напісала ні даты смерці, ні яе прычын. Нядаўна здарылася і яшчэ адна смерць у беларускім урадзе, але загадкава яе назваць складана. 2 красавіка 2023 года памёр намеснік міністра эканомікі Сяргей Міцянскі. Ураджэнец украінскай шапятоўкі палову жыцця правёў на дзяржаўнай службе, а да прызначэння на сваю апошнюю пасаду працаваў у розных падраздзяленнях Міністэрства гандлю, а таксама ў камітэце дзяржкантролю. Міцянскі актыўна ездзіў па рэгіёнах, дзе сустракаўся з прадпрымальнікамі. Ён прасоўваў ідэі рэфармавання законаў у сферы малога і сярэдняга бізнесу, а таксама зніжэння на яго бюракратычнай нагрузкі. Часткова гэта разыходзілася з поглядамі на прадпрымальнікаў таго ж Лукашэнкі, які неаднаразова казаў, што пацісне руку апошняму іпэшніку. Давесці распачатае да канца Сяргей Міцянскі не паспеў. Ён памёр ад працяглай хваробы ва ўзросце 42 гадоў. Пахавалі чыноўніка не на прэстыжных усходніх могілках, а на новых лясных. Пасля падзей 2020 года на авансцэну выйшла шмат адыёзных персанажаў. У прапагандзе адным з такіх стаў Мікалай Шчокін. Загадчыка аддзела сацыялогіі Акадэміі навук у тэлепраграмах з эфіраў, якіх ён амаль не вылазіў, прэзентавалі філосафам і грамадскім дзеячам. Але ж філасофія Шчокіна была простай, калі не сказаць прымітыўнай. Праслаўляць геній Лукашэнкі, ухваляць гвалт супраць беларусаў і распаўсюджваць фэйкі. У выніку заявы прапагандыста сталі нагадваць штучны інтэлект. Настолькі было складана паверыць, што іх мог прыдумаць жывы чалавек. Напрыклад, Маскву, Кіеў і Мінск ён называў братэрскімі сёстрамі. 3 славянских города – Москва, Киев, Минск – это как 3 братские сестры. Поэтому сегодняшнее решение, оно, конечно, удручает и не придает силы нашим славянским народам. Таксама Шчокін прагназаваў, што пасля перамогі над Украінай саюзная дзяржава пачне денацификацию Европы. После того, как Зеленский уйдет в небытие и будет проведена демилитаризация всей территории так названной Украины, союзному государству придется браться за другую работу. Она в долгую будет денацификацию Европейского Союза. Это очень тяжелая работа. В каком она формате будет, это другой вопрос. Но этот фашизм, так названный демократический, нацизм, польский, не столь важно, румынский, чешский, французский, немецкий, надо выжигать каленым железом. Але ж дачакацца денацифікацыі ўсяго свету Мікалаю Шчокіну так і не ўдалося. 12 снежня 2020 года ён раптоўна памёр, не дажыўшы некалькі дзён да свайго 50гадовага юбілею. У прапагандыста адарваўся тромб. Развіталіся з адыёзным тэлеперсанажам не ў Акадэміі навук, дзе ён працаваў, а ў звычайнай рытуальнай зале. На цырымонію з высокіх чыноўнікаў прыйшла толькі прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсмонт, якая прынесла вянок і сказала пару дзяжурных фраз для тэлекамер. Акрамя Эйсмонт, жалобную цырымонію наведалі кіраўнікі дзяржаўных тэлеканалаў, а таксама Рыгор Азаронак, да якога Шчокін часта прыходзіў у тэлеэфір. Лукашэнка, якога так старанна славіў нябожчык, само сабою на развітанне не прыехаў.